Сёння сканчваецца збор подпісаў. Цягам амаль месяцу нашы людзі стаялі ў Менску, ў іншых гарадах пад нацыянальнымі сцягамі. Мы лічым, што вельмі важна, каб нацыянальная сімволіка прысутнічала, каб грамадства памятала, якія сапраўдныя беларускія сімвалы, што мы будзем дамагацца таго, каб яны вярнуліся ў статус дзяржаўны. І невядома, ці будзе нехта з дэмакратычных кандыдатаў зарэгістраваны. Магчыма, сёння апошні дзень, калі легальна можна стаяць з нацыянальнымі сцягамі ў цэнтры Менску. Таму мы вырашылі вот так вот масава са сцягамі выйсці ў гэты дзень, каб паставіць такую яркую кропку ў этапе збору подпісаў.